Ой, бля, мапа. Ды пры штурме яшчэ. Ой-ой-ой-ой. Ну не. Ведаеце, я поехал на правый фланг. Я не хочу... Ой, я не хочу гулять вось тут, на гэтай пазіцыі. Ад галавы гэтага далей, бо танк у мяне не браніраваны ўвогуле. Я трошки маю у вежы, але не. А вось туды будзе лепей. Мне падаецца так. І паспрабуем так зрабіць. На жаль, у мяне агляду толькі можа не хапіць, каб гуляць там. Бо агляд там можа вырашыць. Патша, ты зрабіў хуйню, ведаеш? Гэта недарэчна тое, што ты робіш. Ты перашкаджаеш і сабе, і мне. Такім чынам. Толькі прама можна ўваходзіць сюды. Толькі прама, ніякіх наіскасок. Нейкі роскіт у мяне быў занадта вялікі. Глянь ты, як адчуў. Ці мяне хтосьці бачыць? Трэба будзе асвяціцца зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Трапнасць, не падводзь. Добра. Т-49 вельмі добра стаў. Ну ляці, ну набой, ну снарад. Чаму ты не ляціш? А дзе ты там? Эй, хлопче. 700. Ха. Нормалёва. Ну на гэтым танку то ляціць, то не ляціць, шчыра кажучы. 430, неблага альфа. Рикошет. Ой, не, мне падаецца, гэта кепская ідэя. Ён мяне не бачыць. Пры гэтым падстаўляецца. Дзіўна гуляе гэтая ПТшка. 3, 2, ай-яй-яй, стой. Івены хлопец. На табе нахуй зламаў. Не ведаю толькі на што, я не хацеў. Але зламаў, дык зламаў, добра. Колькі не ляціць, слухайце, палова снарядаў просто не залетаем. Ну, і куды? Ты ўвесь зялёны, куды цябе не залетела? Ой, блядь, зачараваная, сука. Нарэшце, 1 з 4, як гэта? Дзякуй Богу, што рандом ён такі. Ён трошки даруе, але потым усё на гэтым. Не, треба було у борт кидати.
Мне хопит снарядом, тут я шмаляю направо и налево. Не пробил. И снова не пробил. Нарешті. Так, 8 голди, 10 гэтых. 10 звычайных ББ. Так, так, так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. РВ мы засвятили, але 140 повинен его забирать. Ну давайте-ка мы проедем на ББХе. Вот там цент, СТРВ. И цента мы так само заберем. Не пробивает, и глядишь на его. Эх ты, шарфутер. 6200. Не облага. Яшчэ один бой. Яшчэ один бой можно выкласть особно. Подобайки, подписки. Все ухваляется. І нават яшчэ асабістую задачу выканалі. Ай, прыемна. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я сабою ганаруся. Што ты?